Адзіная афіцыйна дазволеная акцыя супраць так званага дэкрэту аб дармаедстве пачалася з затрыманнем журналістаў і лідараў апазіцыі, а скончылася хапуном дзясяткаў анархістаў. Раніцаю ў цэнтры нашай сталіцы з'явілася спецтэхніка. Тым не менш, у дзень Канстытуцыі каля 3000 чалавек пратэставалі не толькі супраць закону аб сацыяльным утрыманстве, але і супраць цяжкога эканамічнага становішча ў краіне агулам. Усевалад Шлыкаў. Акцыя дазволеная, але станцыя метро Акадэмія навук перакрытая. Пратэстоўцаў чакалі ўзмоцненыя нарады міліцыі і адмысловая спецтэхніка з вадамётамі ды нажамі для разбурэння барыкадаў. Паводле арганізатараў, улады свядома пайшлі на такую правакацыю, бо перашкоды афіцыйна дазволенай акцыі могуць толькі падбухторыць народ. Улада чарговы раз паказваюць, што яны не зважаюць свой народ, яны зараз не перекрываюць рух для шэсця нашага, а пры гэтым перекрылі метро, не даюць магчымасці рухацца грамадскаму транспарту па праспекту. Сотні людей зараз стаят, не могут рухаться. Вот это отказ людям, як яны относятся до простых людей. Стаўленне ж тысяч людзей было відавочна як з лозунгаў кшталту. Хто галоўны дармаед? Беларускі прэзідэнт. І з такіх плакатаў. Напружанне на, здавалася б, дазволенай акцыі расло яшчэ да пачатку шэсця. 4 человека похищены через дорогу на автобусной остановке. Сотрудниками ОМОН, скорее всего. Микроавтобус, Мерседес, без номеров. Второй микроавтобус тоже заполнен было людей. Похитили, тоже без номеров. Сотрудник милиции пытался прервать это задержание, его отбили. Сами же ОМОНовцы. Тым не менш, калона рушыла, і цягам прыкладна гадзіны падавалася, што ўсё скончыцца мірна. Людзі ж распавядалі Белсату, што ў дзень Канстытуцыі выйшлі бараніць галоўны дакумент нашай краіны ды уласныя правы. Мне пришел штраф. Штраф пришел. Я служил в армии. В 2015 году пришел в мае. Получается, полгода нигде не мог найти работу, потому что ни опыта работы, ничего. Сразу после школы пошел. И все, пришел. И сейчас вот пришел мне штраф. И я не хочу его платить и не буду его платить. Я не понимаю, куда уходят мои налоги, поэтому я и не хочу платить еще дополнительно по этому декрету. Если обычный человек получает 6 миллионов зарплату, то значит он на налоги отдает 7 миллионов. Мы сюда пришли для того, чтобы сказать свое определенное «нет» режиму и показать, что мы не будем сидеть и смотреть, как нас наклоняют, как говорит наш президент. Найбольш нервова праваахоўнікі рэагавалі на некалькі дзесяткаў анархістаў, што ўжо традыцыйна былі ў цэнтры сталічнага пратэсту. Покиньте территорию проведения мероприятия. Гэтаму патрабаванню анархісты не падпарадкаваліся і не сумняваліся, як скончыцца для іх акцыя. Мы думаем, что, безусловно, будут нас стараться задерживать. Но мы к этому готовы. Мне кажется, что мы одно из немногих движений, которое не подконтрольно власти. Фактычна, гэтак і сталася. Людзі ў цывільным накінуліся на калону анархістаў. Тых, хто адбіўся, затрымлівалі ўжо ў грамадскім транспарце. Як паведамляюць сведкі, невядомыя збівалі ўдзельнікаў акцыі, у тым ліку дзяўчын. Агульная лічба затрымання ў сувязі з пратэстамі супраць гэтак званага падатку на дармаедства сягае ўжо нават 140. Колькі было затрымана сёння ў дзень Канстытуцыі Беларусі ў сталіцы і ў Магілёве, сказаць пакуль немагчыма. Паводле непацверджанай інфармацыі гаворка можа ісці нават пра 20 чалавек. Усевалад Шлыкаў, Белсат.